день! Я Парадаўка Юлія, учениця 8 класса Чашніцької гімназії. Живу у городе Чашники Витебской области. Янка Купала, спадчына. От прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне бавяць казкі сны, весеннія прыталіны, і лесу шелест верасны, і ў полі дуб абпалены. Аб ёй мне будзець успамін на ліпе бусін клёкатам, і той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак покатам, і тое нуднае ягнят, плеянне зоў на пастбішчы, і крык вароненых грамад на могілкавым кладбішчы. І ў белы дзень, і чорную ноч я ўсцяж раблю агледзены, ці гэты скарб не забрыўце проч, ці трудным ён не з'едзены. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светач полымя, што сярод цемры і глушы не свеціць між вандомамі. Жыве з ім дум маіх сям'я, і сніць ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына моя, сяго старонкай роднаю. Дзякуй вялком за магчымасць дакрануцца да роднай мовы.